Сістэма прафадукацыі патрабуе перазагрузкі. У Віцебску абмеркавалі падыходы ў навучанні і прафесійным станаўленні будучых спецыялістаў. Трое маладых вучоных з Віцебскай вобласці адзначаны прэзідэнцкай стыпендыяй. Фізкультурна-аздараўленчы цэнтр Віцебская энерга атрымаў другое жыццё. Пасля маштабнай рэканструкцыі ён прымае прыхільнікаў здаровага ладу жыцця. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Сістэма прафесійна-тэхнічнай адукацыі патрабуе удасканалення. Узровень падрыхтоўкі кадраў рабочых прафесій павінен адпавядаць рэаліям часу. Новыя падыходы ў навучанні і прафесійным станаўленні навучэнцаў каледжаў і ліцэяў абмяркоўвалі на нарадзе з удзелам прадстаўнікоў устаноў адукацыі, прамысловых прадпрыемстваў і кіраўніцтва вобласці. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. І навучальныя установы і прамыслоўцы вобласці ў адзін голас заяўляюць, цікавасць маладых людзей да рабочых прафесій і вытворчасці сёння катастрафічна нізкая. Толькі за апошнія 7 гадоў прафесійна-тэхнічныя і сярэднеспецыяльныя установы вобласці скарацілі колькасць навучэнцаў на 70%. Да прыкладу, для падрыхтоўкі спецыялістаў абутковай прамысловасці, якія запатрабаваны на рынку працы, Віцебскі прафесійна-тэхнічны каледж лёгкай прамысловасці штогод гатовы набіраць да 500 выпускнікоў школ. Рэальны набор складае только 200 человек. Мы полностью не можем удовлетворить потребность базовых предприятий, потому что сегодня потребность одного только концерна, холдинг или марка, у них 1000 человек. Вот. А сегодня еще есть и холдинг «Белвест», который тоже расширяется, есть новое производство, открывают они рабочие места, готовят. Но, повторяю еще раз, нет детей, просто нет. Камплектаванне кадрамі бадай самая вострая праблема на прадпрыемствах. Тыя ж абутнікі сёння маюць вострую патрэбу ў спецыялістах рабочых прафесій. Асабліва не хапае швачак. І іх яны гатовы рыхтаваць у сябе на прадпрыемстве. Галоўнае, каб было каго. Сегодня ни одно учебное заведение не имеет той производственной базы, которая необходима для подготовки классных специалистов. Потому что сегодня техника, на которой работает «Белвест», она ушла далеко вперед. И даже наше высшее учебное заведение не имеет тех технологий, на которых мы работаем, а, соответственно, не имеет того оборудования, на котором мы работаем. Мы сможем за, допустим, 3 месяца работы, у нас для этого есть все условия, подготовить хороших рабочих специалистов. Вытворчасць развіваецца хуткімі тэмпамі, актыўна ідзе ўкараненне навейшых тэхналогій, набываецца сучаснае абсталяванне, а значыць і ўзровень падрыхтоўкі спецыялістаў павінен быць адпаведным, як таго патрабуе сучасная высокатэхналагічная вытворчасць. А калі ўдасца аб'яднаць на тэхналагічнай аснове навучанне, практыку і вытворчасць, то адпадзе яшчэ адна не менш важная праблема – праца ўладкавання маладых спецыялістаў. Мы должны понимать изначально, какие специальности нам нужны, какое количество детей мы должны обучить. И, естественно, тогда мы будем понимать, что эти дети будут все распределены на производство. В настоящее время, к сожалению, мы обучаем, выпускаем, порождаем проблему и потом не знаем, как трудоустроить детей. Надо все делать от обратного. Установы прафтэхадукацыі будуць рыхтаваць кадры пад патрэбы вытворчасці ў цеснай сувязі з прадпрыемствамі. Для гэтага неабходна будзе прадугледзець не толькі навучальныя праграмы, матэрыяльна-тэхнічную базу, а і таксама стыпендыі і грашовае заахвочванне навучэнцаў, у тым ліку і падчас іх вытворчай практыкі. Інна Кірыенкава, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Маладыя і таленавітыя. Вучоным Віцебшчыны прызначана стыпендыя прэзідэнта Рэспублікі Беларусь на 2018 год. Такой падтрымкі кіраўніка дзяржавы за асаблівыя дасягненні ў навуцы ў гэтым годзе ўдастоены 100 маладых навукоўцаў. Сярод іх 3 прадстаўнікі Віцебскай дзяржаўнай акадэміі ветэрынарнай медыцыны і 5 Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. З таленавітымі маладымі вучонымі медыкамі пазнаёмілася Юлія Устінова. Доктор медицинских навук, профессор, доцент Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта Марына Фаміна распрацавала навуковую канцэпцыю, якая дазволіла знізіць перанатальную смяротнасць і захворванні нованароджаных. Вынікі праведзеных прафесарам даследаванняў пашырылі магчымасці ультрагукавой дыягностыкі плоду. Атрымалася дасягнуць вельмі важнага выніку – даць магчымасць жанчыне вынасіць плод пры складанай цяжарнасці з мінімальнай рызыкай і прадухіліць цяжкія захворванні дзяцей. Получается так, что мы выигрываем у природы не только дни, но и недели, для того, чтобы максимально приблизиться к доношенному сроку, и уже ребенок будет максимально зрелый. Вот. И
уже не будет тех состояний, связанных с недоношенностью, осложнений. С докладами по теме своей докторской диссертации Марина Фомина выступила у России, Великобритании, Греции, Италии, Бельгии и Чехии. Замежные коллеги выказали зацікаўленасць даследаваннем. Вынікі яе працы прызнаны сусветнай навуковай супольнасцю, а галоўная ўзнагарода – здоровые дети. Хорошие отдаленные результаты у этих детей. Даже если детки экстремально низкой массы тела, то я знаю отдаленные результаты наблюдений и через 4 года, и через 5 лет. То есть это дорого стоит. Кандидат медицинских наук, доцент медицинского университета Алена Косянкова распрацавала схему диагностики внутриулонной инфекции у новонародженных, а таксама бальную шкалу штомесячнага назирания за нервово-психичным развитием детей во возрасте до года. Она отличается от обычной шкалы, что мы можем посчитать, сколько баллов набрал ребенок в каком-то определенном возрасте и сравнить, достающее это количество или нет. Если недостающее, то, соответственно, нужно на это обратить внимание и обратиться к невропатологу для более детального обследования. Першы год жыцця вельмі важны, упэўнена Алена Косянкова. Гэта перыяд, калі пры неабходнасці можна максімальна реабилитовать дзіця. Как ребенок провел внутриутробно у мамы, да, в животике, как он родился и как он воспитывался именно в грудном возрасте. Получал он грудное молоко или это был искусственник. Все это откладывается на всю оставшуюся жизнь. З дапамогай новай бальнай шкалы будзе лягчэй выявіць невралагічную паталогію і своечасова выправіць яе. Здаровыя дзеці – гэта наша будучыня. Фінансавую падтрымку дзяржавы атрымалі таксама кандыдат біялагічных навук Ірына Сабалеўская, выкладчык ВДМУ Ганна Паўлюкевіч і кандыдат медыцынскіх навук Арына Кабанова. У 2018-м спецыяльную стыпендыю прэзідэнта будуць атрымліваць 100 даследчыкаў, прадстаўнікі фізіка-матэматычных, тэхнічных, хімічных, біялагічных, медыцынскіх, аграрных і гуманітарных навук, якія займаюцца распрацоўкамі перспектыўных тэм, вынікі якіх знаходзяць практычнае прымяненне. Юлія Устінова, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Першая ў жыцці форма і гальштукі з адметнай сімволікай. Гэтыя атрыбуты вучням 10-го профільнага класа Віцебскай гімназіі нумар 8 уручыла кіраўніцтва ўправлення следчага камітэта Беларусі па Віцебскай вобласці. Падчас урачыстай цырымоніі гімназісты атрымалі таксама наказ ад следчых. А кіраўнік ведомства Владзімір Шалухін выказаў упэўненасць у тым, што новую форму яны будуць насіць з павагай і гонарам і пажадаў упартасці ў авалодванні ведамі. Да пажаданняў далучылася і кіраўніцтва 8-й гимназии. Я надеюсь, то, что происходит, то, что мы с вами сотрудничаем, то, что мы с вами вместе занимаемся, не пройдет зря, и вы выберете именно специальность юриста, а в будущем решите работать в Следственном комитете, в органах Следственного комитета Республики Беларусь. Я поздравляю вас с этим торжественным знаменательным днем. Надеюсь, что нашу форму вы будете носить с уважением, с гордостью. Именно вы наша опора, именно вы наша надежда на будущее. Это один из самых значимых дней в моей жизни. Уже на протяжении 3 лет я очень хотела стать представителем Следственного комитета. И вот сейчас я стою здесь в форме Следственного комитета с галстуком. Для меня это очень волнительно, очень важно. Я, правда, счастлива. Юрыдычны 10 клас упершыню ў Беларусі пачаў работу ў гэтым навучальным годзе. Вучні паглыблена вывучаюць англійскую мову і грамадазнаўства, а следчыя праводзяць факультатыўныя заняткі прававой накіраванасці. Гімназісты спазнаюць асновы крыміналістыкі, логікі і нават асвойваюць прыёмы самаабароны. Да іншых тэм. Сёння завяршаецца рэгістрацыя кандыдатаў у дэпутаты мясцовых саветаў 28-га склікання. Выбарчыя камісіі зараз прымаюць канчатковыя рашэнні аб выдачы пасведчанняў кандыдатам. Дакладная іх колькасць будзе вядомая крыху пазней. Папярэдне вядома, што ў Віцебскай вобласці на 3112 месцаў вылучаны 3378 чалавек. Самы вялікі конкурс пакуль у абласны савет дэпутатаў. У сярэднім 2 чалавекі на мандат. Пасля афіцыйнай рэгістрацыі кандыдатам патэнцыяльны дэпутат можа пачаць агітацыйную кампанію, якая працягнецца да 17
17 лютага. Самі выбары пройдуць 18 лютага. Датэрміновае галасаванне распачнецца за 5 дзён да асноўнага дня выбараў з 13 лютага. Падрабязней аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтра выбаркама і Віцебскага аблвыканкама. Працягваем выпуск. У абласным цэнтры пасля рэканструкцыі расчыніў дзверы фізкультурна-аздараўленчы цэнтр РУП Віцебскэнерга. Папулярнае месца для заняткаў спортам і адпачынку жыхароў горада абнавілася на 100%. Ва ўрачыстай цырымоніі адкрыцця сацыяльнага аб'екта прыняло ўдзел кіраўніцтва вобласці. Тэму працягнуць нашы карэспандэнты. 9 месяцаў напружанай работы, амаль 2,5 мільёны беларускіх рублёў на рэканструкцыю і абсталяванне. І вось адноўлены фізкультурна-аздараўленчы цэнтр энергетыкаў прымае першых гасцей, спартсменаў і аматараў здаровага ладу жыцця. Тот комплекс, который здесь был ранее и который вы все посещали, все-таки он уже и морально, и физически устарел. И мы решили, что мы должны это модернизировать, чтобы в центре практически города Витебска, потому что не только наши работники, а жители всех ближайшего района сюда ходят, мы поняли, что нужно нам реконструировать и привести до нормальных норм, чтобы сюда было приятно зайти и приятно заниматься. Асаблівы гонар спорткомплексу – адрамантаваная зала для гульнявых відаў спорту. Першымі яе апрабавалі валейбалісты. У госці да энергетыкаў завіталі газавікі і арганізавалі таварыскую сустрэчу. А першую падачу ў гэтым паядынку зрабіў майстар спорту па цяжкай атлетыцы Мікалай Шарснёў, паказаўшы, што не толькі з жалезнымі гульнямі сябруе. І гэта быў толькі пачатак працяглай экскурсіі, якую па мадэрнізаваных залах і кабінетах запланавалі арганізатары. Новымі яскравымі фарбамі зазіхацеў басейн аздараўленчага цэнтра. Ён задаволіць дзяцей, дарослых, а калі спатрэбіцца, то і юных спартсменаў. Функцыянальная зала для заняткаў аэробікай, трэнажорны комплекс і новы ўзнаўленчы цэнтр значна пашырылі магчымасці спорткомплекса для аказання розных відаў паслуг. Мы добавили количество услуг, больше охватили наших женщин. Предоставим услуги не только вот пилатес, всякие для аэробика, водная аэробика. Для детей группы у нас новость из нового, это в большом зале у нас большой теннис, очень востребованный вид спорта, в том числе и детские группы. У фізкультурна-аздараўленчым цэнтры энергетыкаў адначасова могуць займацца 210 чалавек. Спорткомплекс не павінен пустуваць і павінен прыносіць прыбытак. Менавіта на гэтым акцэнтаваў увагу Мікалай Шарснёў падчас знаёмства з матэрыяльна-тэхнічнай базай рэканструяванага аб'екта. Сегодня организации, которые работают очень прибыльно, которые имеют деньги, и они наконец-то определились, что действительно развивать социальную сферу необходимо, создавать условия для своих работающих. Это тоже важно. И вот тот зал, в котором мы находимся, не только зал, а в целом комплекс многофункциональный, идеальнейший комплекс. Узвядзенне новых і рэканструкцыя старых спартыўных збудаванняў будзе ісці ў вобласці на працягу ўсяго года. Сярод самых важных з іх будаўніцтва залы батута ў Віцебску і ўвод у строй спартыўнай арэны ў Лёзне. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, Навіны Віцебск. 19 студзеня вадохрышча каля сотні ратаўнікоў Віцебскай вобласці будуць несці дзяжурства на ўсіх афіцыйных месцах акунання. Пра гэта паведаміў начальнік абласнога ўпраўлення МНС Александр Клобук. Для жыхароў Віцебска купелі арганізаваныя ў 5 месцах. Па вуліцы 39-й арміі, у Ноўцы, Лужысні, Варонах і Капцях. Ратавальная служба папярэджвае аматараў акунуцца ў хрышчэнскую ваду, пазбягаць стыхійных купеляў. Не рекомендую посещать несанкционированные купели. Значит, по Витебской области будет организовано 33 места, которые будут организованы соответствующим образом. Будут работать службы спасения, скорой помощи, органов правопорядка. Акрамя таго, спецыялісты раяць быць асцярожнымі падчас акунання. Пры дрэнным самаадчуванні пасля купання неадкладна звяртацца да работнікаў МНС ці дзяжурнай медыцынскай брыгады. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У
У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе воблачна, ноччу пераважна без ападкаў. Днём на большай частцы тэрыторыі снег, па захадзе мяцеліца. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўднёва-ўсходні 5-10 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу -2,7, днём ад 0 до 5 градусаў марозу. У Віцебску таксама воблачна, ноччу без ападкаў, днём невялікі снег, на дарогах галалёдзіца. Тэмпература паветра ўначы -5-7, днём 2-4 градусы ніжэй за 0.